Блин, не прокатило. Бежим. А вось у беларускіх бабуляк выконваць такія трукі атрымліваецца без аніякіх цяжкасцяў. Паводле айчыннай міліцыі адразу некалькі менскіх пенсіянерак скралі з вуліцы вось такую вось нетыповую сучасную транспартавую прыладу. Ну як скралі? Стаіць на вуліцы, значыць нічый, значыць вазьму, падару ўнуку. Аказалася, так нельга. А ці то яшчэ будзе, айці ж краіна. Хутка пачнуць і, напэўна, робатаў красці саўбелка не дасць схлусіць. Вось паглядзіце на гэты здымак. А мы тым часам распачынаем суб'ектыў, агляд галоўных падзеяў тыдня вашай увазе. Господарство лета, спякота, усе раз'язджаюцца, хтосьці ў Еўропу, хтосьці на казачныя балі. А ў Беларусі, оказывается, ёсць і тое, і гэта. Вось такі бюджэтны варыянт адпачынку ўжо стаўся вельмі папулярным у інтэрнэце. А ёсць яшчэ і дадатковы сакрэтны параднік, як не спаліцца, што вы былі на неарыгінальным балі. Галоўнае заказваць вось гэты рукаў, каб было бачна, што гэта не калгасны загар, а самы сапраўдны з сапраўднага балі. Ну што ж, трэба будзе паспрабаваць гэтае падарожжа, а вось тыя, каму нікуды не атрымалася вырвацца, на жаль, мусяць сядзець у офісах і пакутаваць, тым больш, што у большай частцы адміністрацыйных будынкаў кандыцыянеры паздымалі, таму што яны непрыгожа выглядаюць, а еўрапейскія гульні прыедзе некалькі турыстаў замежных. А паглядзіце вось на гэты здымак, у кагосьці ў офісе тэмпература пад 40 градусаў, людзі ратуюцца хто як можа, вось у дзяржаўных установах вось так падпіраюць дзверы, каб яны не зачыніліся. А тым часам у нас ёсць сакрэтны інсайт з адміністрацыі Лукашэнкі, як дзверы падпіраюць там, вось паглядзіце на здымку, бачна Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь. Карацей, спякота невыносная, сыходзім спадарства ў цень і застаемся з суб'ектывам, таму што некаторым студэнтам дзяржаўных універсітэтаў і каледжаў забараняюць прыходзіць на заняткі ў шортах. Як гэта трываць, немагчыма. Дык вось, некаторыя менскія студэнты знайшлі арыгінальны спосаб развязання праблем. Паглядзіце на здымак, яны пачалі прыходзіць на заняткі ў спадніцах. А чаму б не? Дзяўчынам можна, а хлапцам не. Вось так і пачыналася барацьба з сексізмам у Беларусі, шаноўнае спадарства. Тым часам усё, што не робіцца, робіцца да еўрапейскіх гульняў. 5750 даляраў у столькі, паводле папярэдніх падлікаў, Беларусі абыходзіцца прыцягненне аднаго замежнага заўзятара. Нават сам хітры лёсік у шоку. Вось паглядзіце на гэты здымак. Падрыхтоўка на самым высокім узроўні, чыноўнікі перастрахоўваюцца, лепш перабдзець, чым недабдзець. І вось у адным з менскіх двароў забаранілі купацца ў газонах. Кажуць, жыхары суседніх дамоў вельмі здзівіліся гэтаму знаку, таму што ўсё жыццё купаліся, а тут раптам узялі ды забаранілі. Як бачна, еўрапейскімі гульнямі растуць не толькі кошты, але і ўзровень маразму. Пра гэта ды іншае Марыя Арцыбашева. Усе мы ведаем, што звыклыя нам турыстычныя гайды па факце падобныя міжасобку, як мільёны кропляў вады. А што, калі такі гайд будзе раіць, чаго не варта рабіць на тэрыторыі той ці іншай краіны? Рух за свабоду стварыў менавіта такі спіс парадаў турыстам да еўрапейскіх гульняў. Я спадзяюся, такім чынам, калі яны будуць папярэджаныя, значыцца узброеныя і не патрапяць у непрыемныя сітуацыі, і ў іх застануцца толькі пазітыўныя ўражанні ад наведвання Беларусі. Сюды ўвайшлі такія пункты, як не хадзіць арганізаваным натоўпам, не шапаць і не фатаграфаваць скульптуру гарадавога, не фатаграфавацца з дзяржаўнымі будынкамі, сачыце за наяўнасцю сцягоў на гэтых будынках, не адпачываць на газонах, быць гатовым да начных ператрусаў і асабістых даглядаў у гатэлях. Праўда, з апошнімі падзеямі ўзнікае пытанне, ці застанецца актуальны гайд пры новым міністры ўнутраных справаў. На жаль, ад змены чыноўнікаў, ад міністраў сітуацыя ў Беларусі не мяняецца. Як была падобнае стаўленне да беларусаў, так і застаецца. Менчукі, ў сваю чаргу, дзівяцца стварэнню такога спісу парадаў і прапановаць дадаць туды свае пункты. Ну, нельзя, наверное, громко смеяться, наверное, такое, и привлекать себе внимание именно какими-то позитивными вещами. Сорить, пить, буянить не треба. Нельзя забывать, в какой стране они находятся. Это самое главное. Потому что в прошлый раз, когда были, допустим, хоккей, да, вот эти россияне поиграли, а потом им по шеям и, говорится, пора заканчивать, чтобы они это знали. Пункты ў гайдзе пакуль усяго толькі 5, але яшчэ 5 ужо чакаюць свае чаргі на ўключэнне ў гайд. І надалей кожны беларус можа прапанаваць нешта сваё для папаўнення гэтага спісу, проста пазначыўшы ў сваім допісе афіцыйны гэштэг гульняў. Але самы галоўны лайфхак гэтых гульняў у любой незразумелай сітуацыі на пытанні «Хто вы і што вы тут робіце?» адказвайце на якой-небудзь замежнай мове «Я вас не разумею». Марыя Арцыбашева, суб'ектыў, Белсат.
Сёння 14 чэрвеня адзначаецца міжнародны дзень блогера. Я пайшоў, а дакладней паехаў віншаваць калегу. Дзякуй вам, шаноўнае гаспадарства, за ўвагу і пабачымся праз тыдзень.